Неймінг мінскіх вуліц ламае мозг. Узнікае пытанне, што хацеў сказаць аўтар і якой логікай карыстаўся. Але знойдуцца людзі, якія скажуць, што ёсць яна, гэтая логіка. Яна скіроўваецца кудысьці ў бок СССР, да людзей зусім недатычных да Беларусі. Мы прапаноўвалі гэтую тэму двойчы ці тройчы. Вы падтрымалі, дзякуй вам за актыўнасць. Гэта другі сезон праекта «Загляне сонца». Гоу, гоу, гоу! Карл Ландер. Зусім не для майго лагапеда, але окей, Карл Ландер. Напэўна, першае маё адкрыццё падобнага кшталту. Калі мая бабуля і дзядуля пераехалі ў Мінск з Палесся, гэта было яшчэ за савецкім часам, дык першы час жылі на той самай вуліцы Ландера. Падчас студэнцтва я таксама даволі часта бываў побач, калі ганяў псаваць сваё здароўе ў бэдэушны інтэрнат у Рошчы. Але гэта ўсё лірыка. Карл Ландер, этнічны латыш, марксістам стаў ужо ў турме, так бы мовіць, прыняў веру. Ну, зразумела, ў дужках. Движаваў падчас рэвалюцыі 1905 году ў Маскве, удзельнічаў у вулічных сутычках і некалькі год пасля правёў за кратамі. Прозвішча не мяняў, але такой была тагачасная бальшавіцкая мода ў выкананні прадстаўнікоў нетытульных нацый. І нават напісаў трохтомнік «Гісторыя Латвіі». Але на Беларусь Ландеру было глыбока насраць. Да ідэі беларускай дзяржаўнасці ён ставіўся адмоўна. Нашу краіну і гэтага дзеяча звязаў Заходні фронт Першай сусветнай вайны. Карл занимался марксісцкай прапагандай сярод расійскіх салдат. Ёсць меркаванне, што дэмаралізаваных расійскіх салдат. Далей гісторыя яшчэ больш не беларуская. У 1920-м яго адправілі на Дон і Каўказ працаваць опер упаўнаважаным ад ВЧК. Гэта такі прататып НКВД ці КДБ. Гэтыя скарачэння, як вы, напэўна, здагадаліся, не нясуць за сабой нічога добрага. Нічога добрага і не адбылося. Савецкая ўлада з вялікімі намаганнямі распаўсюджвала сваю веру, бо там жылі казакі. Вайна ў тым рэгіёне была вельмі жорсткай, адкуль расійская показка «на Дону Бога нет». Затое, як мы все ведаем, ён ёсць з рускімі. Выбачце, кай ласка. Карацей, таварыш Ландер запомніўся людаедскай практыкай закладнікаў у рамках барацьбы з экстрэмістамі і тэрарыстамі, на той момант бел-зялёнымі бандамі. Ён казаў, што ўсе сваякі апанентаў савецкай улады ўзяты на ўлік і, калі што, будуць расстраляны. Малагадовых Ландер планаваў выслаць у цэнтральную Расію. Нібыта Новы год прайшоў, але наш гістарычны рэдактар, дзякуй яму, прынёс у падарунак вельмі цікавую гістарычную паралель. Ландер казаў, маўляў, калі некаторыя вёскі будуць вылузвацца, саветы зладзяць масавы тэрор і за кожнага свайго забітага забяруць па сотні жыццяў мясцовых людзей. Монтажная склейка і узгадваем беларускага, хаця вялікае пытанне, наколькі ён беларускі, генерала Белаконева. Гэты чалавек прапаноўваў пасля перастрэлкі Зельцера і чекіста з Альфы за кожнага іхняга расстраляць 100 свядомых. А надо, как Путин сказал, мочить в сортире всех. За одного 20, 100, чтобы не было неповадно, там, грубо, нычка. У выніку нават Ландер зразумеў, што бальшавікі займаюцца хернёй, але максімум выцадзіў сябе неудавлетварительны метад. Быццам бы камусьці стала лягчэй ад гэтага. Смерць Ландера — гісторыя туманная. Сталін адправіў таго на персанальную пенсію у 45-гадовым узросце. Карл памёр праз 10 год у Маскве ўлетку 1937 года. Гэта афіцыйная, так бы мовіць, вікіпедыйная версія. Неафіцыйная — арышт, расстрэл, самазабойства, а можа і праўду здароўе не вытрымала, бо старых сяброў партыі, як Кнорына, бралі павальна па ўсім саюзе. Всё ж таки 1937 год. Дзе знаходзіцца магіла Ландера, невядома, што вельмі дзіўна для савецкіх відных дзеячоў, якіх не расстралялі. Вільгельм Кнорын, яшчэ адзін латыш, які не прызнаваў права беларусаў на самастойнасць. Время национальных государств уже прошло. Мы считаем, что белорусы не являются нацией. И те этнографические особенности, которые их отделяют от остальных русских, должны быть изжиты. Ягоная цитата з газеты «Звезда» от 6 кастрычніка 1918 года. Насамрэч, Вільгельм Кнорын Віліс Кнорынш. Ён просто русифікаваў сабе пашпартныя дадзеныя. Як і Ландер апынуўся ў Беларусі дзякуючы за
Заходнаму фронту падчас Першай сусветнай вайны. Са снежня 1918 сакратар Цэнтральнага бюро Кампартыі Беларусі. Гэта амаль праз год пасля абвяшчэння і разгону БНР. Беларусь для яго была тупа тэрыторыяй і кароткім перыядам кар'еры, такім запісам у трудавой. З 1928 году Кнорын займаўся камінтэрнам, такая шпіёнска-агітацыйная сетка СССР па ўсім свеце, каб рабіць рэвалюцыю ў розных краінах ды гібридныя войны распачынаць. Жыў у Маскве у элітным жытле, адрас Серафімовича 2, знакаміты дом на набережнай або дом ураду. Элітная эліта, круцей толькі апартаменты ў Крамлі. На той набережнай яго і забралі ўлетку 1937 за шпіянаж. Мурыжылі цэлы год і расстралялі летом 1938 на спецаб'екце НКВД «Камунарка». Не блытайце, калі ласка, з беларускай камунаркай. Пад Масквой, на месцы былой дачы наркома НКВД Генрыха Ягоды, якога расстралялі, яго спадкаемца Яжоў зрабіў расстрэльны палігон. Яжоў пасля таксама расстралялі. Дзе знаходзіцца магіла Кнорына, nobody knows. Пасля такого канчаткаў, шчыра кажучы, хочацца з'есці кавалчык Алёнкі ад той самай нармалёвай камунаркі. Хаця кажуць, яна ўжо не та. Напішыце, дарэчы, у каментарах і не забудьце падпісацца на наш канал. Нам будзе вельмі і вельмі прыемна. Александр Мяснікоў. Яшчэ адзін прыклад тагачаснай моды на псеўданімы і русіфікацыю прозвішчаў. Ніякі ён не Мяснікоў, а Мяснікян ці Мяснікянс. Як і Сталін, дарэчы, вучыўся ў царкоўнай семінарыі, але ягонай рэлігіяй стаў марксізм. Удзельнічаў у рэвалюцыі 1905 году, быў у ссылцы за захоўванне экстрэмісцкай літаратуры. Цікава, што экстрэмісцкая літаратура жыве ў стагоддзях. Яшчэ цікава, што расійская імперыя часам выглядала вельмі ліберальнай дзяржавай. Судзімасць ніяк не перашкодзіла Мяснікову пасля служыць у арміі. Ён быў прапаршчыкам запасу. У Першую сусветную яго прызвалі, і чалавек стаў працаваць у штабах на Заходнім фронте, канешне ж. Нават 3 ордэна царскіх атрымаў, і гэта ўсё знаходзячыся ў штабе. Пасля рэвалюцыі Мяснікан хутка пайшоў уверх. Менавіта яго лічаць цэнтравой асобай у працэсе усталявання савецкай улады ў Мінску, прычым усталяванні бяскроўным. Кажуць, роля Мяснікова зводзілася да таго, каб правільна арганізоўваць патокі салдат, каб тыя прыходзілі, займалі будынкі ды усталёўвалі савецкую уладу. Ёсць меркаванне, што часамі гэтыя салдаты былі не толькі дызмаралізаваныя, але і шчыра бухімі. Менавіта такім чынам падкантрольная Мяснякова салдатня штыкамі разганяла першы усебеларускі з'езд у Мінску ў снежні 1917 года. Дарэчы, калі хочаце, можам зрабіць пра гэта адмысловы выпуск. І калі я ўжо зрабіў паузу чарговую, хачу нагадаць, нам вельмі важна, каб вы падпісваліся на канал. Гэта дапамагае Ютубу ўспрымаць нашу творчасць з большай любоўю. Але давайте вернемся да Мяснікана, да якога ў мяне ніякай любові няма. Той не вельмі адрозніваўся ні ад Ландера, ні ад Кнорына, бо таксама стаяў на антыбеларускіх пазіцыях. Дарэчы, іхны першы орган улады, саму назву нават цяжка выгаварыць. Аблвыканкамзах, абласны выканаўчы камітэт саветаў рабочых, салдат і сялянскіх дэпутатаў заходняй вобласці і фронту. Давайте за заходнюю вобласць і фронт зачэпімся. То бок мы усяго толькі заходняя вобласць ці там нейкая прыфронтавая тэрыторыя, а ніякая самастойная асобная краіна. На пачатку 1918 году Мяснікоў топавы топ, цэлы галоўнакамандуючы заходняга фронту савецкай дзяржавы. Мне распавялі, што пры царскіх генералах фронт неяк трымаўся, а вось пры бальшавіках немцы папёрлі ў наступ. Мяснікоў чакана нават не думаў арганізоўваць абарону Мінску, сеў з каханкай у люкс-вагон цягніка і пагнаў сабе ў Смаленск. У выніку Мяснікян пачаў будаваць сваю кар'еру ў армянскай СССР. Загінуў у авіякатастрофе ў 1925 годзе. Дажыў бы да 1937, мо трапіў бы пад агульны тренд. Мяснікоў у Ереване стаіць помнік. Гэта, шчыра кажучы, ўжо справа армянаў. Але нафіга яго вуліца і нават плошча ў Мінску, калі наш край для яго быў нейкі там заходняй вобласцю, вялікае пытанне. Хіба з той логікай, што для сучаснага кіраўніцтва краіны гэта таксама нейкая цьмяная вобласць, тэрыторыя, якую можна эксплуатаваць, моцна не думаючы пра заўтрашні дзень. А калі што, сесці ў цягнік ды паехаць у Смаленск. Максім Горкі. У Мінску ёсць і вуліца, і парк імя Максіма Горкага. Мы нешта там з яго чыталі ў школе, але ці ёсць у нас поўнае, больш сфокусаванае разуменне, кім быў гэты чалавек. Скажу шчыра, што
да таго, як мы пачалі рыхтавацца да гэтага выпуска, я не разумеў, што гэта такое. Больш дасведчаныя людзі патлумачылі, што цвярозае стаўленне да Горкага вельмі і вельмі простае. Расійскі пісьменнік сусветнай велічыні, які стаў візіткай сталінскага СССР на міжнароднай арэне. Творца, які апраўдваў рэпрэсіі, за што атрымаў паганяла певец ГУЛАГа. У школах на Русліце нам такога, на жаль, чамусьці не распавядалі. Горкі пісаў, нібыта Сталін мае праніклівы розум вялікага тэарэтыка, адвагу таленавітага гаспадара, інтуіцыю сапраўднага рэвалюцыянера, які ўмее тонка разбірацца ў складанасці людзей і выхоўваць у іх лепшыя якасці. Калі шчыра, нагадвае Азаронка, які нахвальвае Лукашэнку. Горкага паўсюду вазілі са Сталіным, яны былі патрэбны адно аднаму. Горкі даваў Сталіну легітымнасць у вачах мільёнаў, а таксама сярод інтэлектуалаў Еўропы. Сталін жа даваў Горкаму прэміі, тыражы, кнігі, дачы і ўсё астатняе. Вось тут уже асацыяцыя пра Лукашэнку і Грышу Азарэнку не працуе. Памёр Горкі ў 1936 годзе. Сваёй смерцю, відаць, лёгкія сапраўды былі хворыя. Што, праўда, не перашкодзіла ў наступныя гады на судах судзіць і расстрэльваць людзей за атручванне ў душках Горкага па заданню апазіцыі. Вось такі карысны чалавек для дзяржавы, нават пасля смерці прыдаўся. Якаў Свердлоў. Шчыра, я ведаў, што такая вуліца ёсць у Мінску, але чым займаўся гэты чалавек, не ведаў. Дык вось, Якаў Мойшавіч, які запісваў сябе Якавам Михайловичам, адзін з кіраўнікоў кампартыі і важакоў рэвалюцыі. Арганізатар закручвання гаек у маладой савецкай Расіі. Менавіта пры ім у Петраградзе пачалі расстрэльваць дэманстрацыі ў 1918 годзе. На жаль, не ўсе зразумелі, што свабода пасля зрачэння цара не такая ўжо і свабода, і што гэта дэфіцытны тавар, які агулам не для ўсіх. Арганізатар чырвонага тэрору і расказачвання. Фактычна аўтар генацыда на Дану. А яшчэ арганізатар забойства царскай сям'і разам з дзецьмі, што асабліва брутальна і жорстка. Шмат паспеў, але зрабіў бы, напэўна, яшчэ больш, каб не смерць у 1919 годзе. Па афіцыйнай версіі ад гішпанскага грыпу, які сапраўды быў тагачасным ковідам, і, на жаль, нармалёва так касіў людзей. Неафіцыйна яго насмерць забілі злыя рабочыя ў Арле, але пра гэта было вырашана маўчаць, каб не псаваць рэпутацыю пралетарскай улады. Сталін, такі вялікі стендапер з вусамі, так і казаў пра Свердлова: згарэў на рабоце па строительству партіі і государства. Ну, цікава. Ладно, у нас вуліца, а ў Расіі быў цэлы горад Свердловск. Зараз называецца Екатеринбург. Перадаем спачуванне ўсёй камандай праекта «Загляне сонца». Серго Орджонікідзе. Мінскі завод імя Орджонікідзе знаходзіцца каля плошчы Куба Коласа на вуліцы Хелены Кульман. На тэрыторыі гэтага заводу ёсць помнік, але ўсе блытаюць яго са Сталінам. Але гэта не ён, гэта сам Орджонікідзе, які, дарэчы, быў знаёмы са Сталінам. Серго пры царызме на пачатку 1900-х сядзеў за бандытызм. У турме грузіны і зафрэндзіліся. Пазней Серго наводзіў чырвоную ўладу на Каўказе, так што нават Ленін палічыў метады гэтага чалавека зашкварнымі. Цікавая фраза, дарэчы, нарадзілася ва Уладзіміра Ілліча. Яна была сказана пра Орджонікідзе, але падыходзіць у тым ліку да Латышоў, Кнорына і Ландера. Абрусевшие инородцы всегда пересаливают по части истинно русского настроения. Орджонікідзе быў блізкім сябрам Сталіна, пайшоў у вышэйшае кіраўніцтва краіны, але пасля у іх здарыўся канфлікт. Кажуць пра стаўленне да маштабу рэпрэсіяў. Орджонікідзе займаўся прамысловасцю і будаўніцтвам і выкрыў занадта мала шкоднікаў у сваім ведамстве. Ні Сталіну, ні НКУС гэта не спадабалася. Ёсць 3 версіі пра яго смерць перад важным дакладам на пленуме ЦК партыі ў 1937 годзе. Інфаркт, самазабойства і проста забойства. Ужо пасля смерці Сталін раскрытыкаваў пакойнага сябра за лібералізм. Уся сям'я Орджонікідзе была узнагароджаная, зразумела, ў душках савецкай уладай. Старэйшага брата расстралялі, жонку пасадзілі на 10 год лагероў, пляменніка расстралялі, яшчэ 2 братоў пасадзілі. Супер рэдкі прыклад мінскай адлігі. Вуліцу імя Маісея Рыцкага, арганізатара жудаснага па метадах і маштабах ЧК ў Петраградзе, перайменавалі ў гарадскі вал. Гістарычную назву вярнулі, што вельмі і вельмі
прыемна. Але гэта не тэндэнцыя, гэта выключэнне. У Мінску да гэтага ёсць вуліцы Леніна, Дзяржынскага, Некрасава, Бялінскага, Кутузова, Суворова, Пушкіна, Серафімовіча, Катоўскага, Лазо і аж на цэлы парк чалюскінцаў. Што пра гэта можна сказаць? Глобальна гісторыя жудасная, але мне пра гэта лёгка казаць з Варшавы, у якой адпаведная рэфлексія дазволіла пераасэнсаваць сацыялістычную мінуўшчыну краіны. Пакуль я жыў у Мінску, дык не заўважаў, ці стараўся не заўважаць усяго гэтага. Бо гэта ж любімы горад. Ну і агулам бытавуха, врушняк, неяк пасля разбяруся. Напэўна, нешта падобнае адбылося на пачатку 90-х. Краіна ўжо была некалькі год пад бел-чырвона-белым сцягам, але дзеткі надалей хадзілі ў школу па вуліцах Кнорына і Горкага, бо гэта тыпу было не так важна. Цяпер думаецца, што прозвішчы гэтых чувакоў на дамах, школах, радзільнях, дзіцячых садках, цені змрочнага мінулага, прывіды гэтых пакарожаных людзей, якія былі праваднікамі зла, і што важна, адначасова з гэтым ахвярамі таго самага зла, якое іх натуральна сажрала. Абсалютная антыматэрыя, чорная карма для горада і знявага ў дачыненні да сябе. Парадоксы мінскіх вуліц на гэтым не сканчваюцца, на жаль, а толькі пачынаюцца. Усё ахапіць адным выпускам мы не можам, але калі вы хочаце, можам працягнуць у наступных выпусках. Напішыце, калі ласка, у каментарах. Там жа можаце пакінуць свае варыянты прапаноў па новых назвах для мінскіх ці агулам беларускіх вуліц. Нагадываю відавочнае, мы канал «Загляне сонца». Давайце беларусець разам.